Чаму Лукашенко раптам загаварыў пра свайго закладніка? Чаго ён хоча ад беларускіх навукоўцаў, а таксама як жарты пра сілавікоў скончыліся зусім нявесела. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко ўпершыню загаварыў пра свайго закладніка, асуджанага на расстрэл немца Рыка Крыгера. З гэтай нагоды ён запрасіў на сустрэчу дзіўную кампанію: кіраўніка КДБ Церцеля, юрыстку са сваёй адміністрацыі Вольгу Чупрыс, адваката Крыгера Уладзіміра Горбача, а таксама следчага, які вёў справу немца, і чамусьці прапагандыстку Людмілу Гладкую, якая пісала рэпартажы з суда над Крыгерам для дзяржаўнай прэсы. Праўда, пачаў Лукашенко са скаргаў на свой цяжкі лёс. Пренеприятнейший вопрос в судьбе и жизни президента, получивший очень серьезное звучание. Кригер Рика, гражданин Германии, кажется, только в 1993 году родился, судом приговорен в Беларуси к исключительной мере наказания. По нашей Конституции и законам последнее слово всегда за президентом. Обращается, не обращается. Я уже как-то говорил, что самое тяжелое в судьбе президента – это подобные дела, связанные с исключительной мерой наказания. Па афіцыйнай версіі, Крыгер, які чамусьці не абскарджваў свой страшны прысуд, у выніку напісаў прашэнне аб памілаванні на імя Лукашэнкі. І цяпер менавіта Лукашенко асабіста і вырашае далейшы лёс немца. Решение нужно принимать. Я хочу просто с вами в этом плане, не то что, может и посоветоваться, но услышать ваше мнение. Вы, люди, непосредственно причастны к рассмотрению этого дела. Рашэнне Лукашэнкі пакуль невядомае, як невядома і тое, што адбываецца ў кулуарах. Магчыма, гэта ўсё чарговае нагадванне Захаду, што часу ў іх няшмат, і вызваляць Крыгера трэба як мага хутчэй. Альбо, магчыма, рашэнне насамрэч ужо прынятае, таму што нейкі варушняк пачаўся сёння ў Расіі. Там з калоніі зніклі шэраг вядомых палітвязняў. Іх вывезлі ў невядомым кірунку. Ёсць версія, што рыхтуецца маштабны абмен, ці то з Украінай, ці то з Захадам, і часткай яго можа стаць якраз Рыка Крыгер. Выглядае, што якраз гэтае пытанне абмяркоўвалася Пуцінам і Лукашэнкам на іх сакрэтных перамовах на Валааме. У такім выпадку гэтая сустрэча Лукашэнкі проста спектакль для сваіх, мэта якога пасля рабіць выгляд, што гэта быў не загад з Крамля, а, маўляў, Лукашенко сам вырашыў памілаваць і абмяняць узятага ў закладнікі немца. Акрамя таго, Лукашенко сёння заняўся навукай. Ён сабраў вялікую нараду па выніках праверкі, якую Дзяржкантроль правёў у Беларускай акадэміі навук, і Лукашенко, як звычайна, не вельмі задаволены. Полагаю, настало время спросить ученых за конкретный результат. С какими фундаментальными стратегическими разработками мы войдем в новые средние долгосрочную программу развития республики? Готовы ли обеспечить свой технологический суверенитет в нынешних реалиях? Речь не только и не столько о санкциях. Мы к этому уже привыкли. Они проходящие. Я говорю о сумасшедшем развитии мира. Калі коротка, то галоўны пасыл Лукашэнкі вучоным наступны. Вы працягваеце займацца даследаваннямі, гэта добра і важна, але ж абавязкова прыдумаеце нешта, на чым можна альбо зарабіць грошай, альбо іх сэканоміць. Успех на новых рынках зависит от того, с каким продуктом мы туда зайдем и насколько он будет востребован. Днямі з'явілася навіна пра жыхара Слуцка, які зладзіў на дзень народзінаў свайго брата інсцэніроўку яго затрымання. Ролю сілавікоў там выканалі хлопцы з мясцовага гідрабольнага клуба. Ну а цяпер да ўсіх удзельнікаў гэтай гісторыі ўварваліся сапраўдныя сілавікі з сапраўднай зброяй у руках і правялі самае сапраўднае жорсткае затрыманне. Якія законы парушылі слуцкія прыкалісты, незразумелае, але цяпер праўладныя каналы хваляцца, што маладых людзей адправілі ў ізалятар і склалі на іх пратаколы за дробнае хуліганства. Надвор'е працягвае лютаваць. За апошнія суткі праблемы з электрычнасцю былі амаль у 2000 населеных пунктаў па ўсёй Беларусі. Моцны шквалісты вецер прывёў да падзення дрэў на правады, іх абрыву і пашкоджанняў ліній электраперадач. У Бабруйску дрэва упала проста на жанчыну. Паводле папярэдняй інфармацыі, яна выжыла, але з цяжкімі траўмамі знаходзіцца ў бальніцы. Пад Гродным галіна дуба проста прабіла дах жылога дома. На шчасце, ніхто не пацярпеў. Пад Кобрынам моцны вецер паваліў 14-метровую воданапорную вежу, а ў
Мінску паваліла металічны слуп са светлафорам. Наступствы стыхіі цяпер разграбаюць не толькі спецыяльныя службы. На працы выгналі беспрацоўных, якія маюць судзімасці, а таксама дзяцей з патрыятычных клубаў. Звярніце ўвагу на дарослую камуфляжную куртку гэтага хлопца. Там на адным плячы чэрап у колерах лукашэнкаўскага сцяга, а на другім сімвал расійскай агрэсіі, лацінская літара V. Дарэчы, пра дзяцей і працу. Падлеткаў, якіх вывезлі з акупаваных тэрыторый Украіны, прыцягнулі да аднаўлення сядзібы Раманавых пад Барысавам. Там праўладны паралімпіец Талай вырашыў стварыць рэабілітацыйны цэнтр для дзяцей саюзнай дзяржавы. І цяпер вывезеных з Украіны дзяцей, у тым ліку і малодшага школьнага ўзросту, прыцягнулі да рамонту гістарычнага будынка. Прычым на відэа бачна, што дзеці працуюць без пальчатак і рэспіратараў. У адной з кватэр Гомеля знайшлі муміфікаваны труп пажылой жанчыны. Вядома, што жанчыне было 85 гадоў, і яна адносілася да катэгорыі незаможных грамадзян. Дзяцей яна не мела, у спісы сацработнікаў таксама не ўваходзіла. Вынік такой адзіноты страшны. Пенсіянерка памерла каля 8 месяцаў таму, і гэтага проста ніхто не заўважыў. Беларускі мастак раскапаў магілу Вінцэнта Ван Гога. Акцыяніст Алексей Кузьміч выклаў відэа свайго новага перформансу. Ён прыйшоў на могілкі французскага гарадку Авер-сюр-Уаз з пабеленым тварам і рыдлёўкай у руках, дзе абвясціў нешматлікім прысутным, што не можа жыць у свеце, дзе скончыліся мастакі. Але цяпер усё зменіцца, і ў свет вернецца мастак. Далей Кузьміч звярнуўся да магілы і некалькі разоў заклікаў Ван Гога ўстаць, а пасля пачаў раскопваць магілу. Праўда, неўзабаве мастака спынілі людзі у форме. Далейшы лёс беларуса пакуль невядомы. Дэпутат і гісторык Ігор Марзалюк гастралюе па беларускіх калоніях і крычыць на вязняў. Адна з такіх сустрэч адбылася яшчэ ўзімку, але яе падрабязнасці сталі вядомыя толькі цяпер. Па словах крыніцы радыё «Свабода», зняволеных сабралі на лекцыю па гісторыі вайны. На сцэну выйшаў Марзалюк, які ад гісторыі паступова перайшоў да самасцвярджэння. Ён пачаў крычаць на адрас апазіцыі, зняволеных, ды і проста вучыць іх жыццю з фразамі тыпу «Вось вы на мяне наязджалі, крытыкавалі мяне, і дзе цяпер вы, а дзе я». Праўда, як гэта нярэдка бывае з Марзалюком, у выніку атрымалася трагікамедыя, бо яго абураныя маналогі відавочна былі накіраваныя на палітвязняў, а іх на сустрэчу з дэпутатам якраз і не правялі. Таму крыкі дэпутата давялося слухаць звычайным рабаўнікам, гвалтаўнікам ды забойцам, большасць з якіх нават не разумела, хто гэты нервовы чалавек перад імі. Зусім нядаўна ён хваліў Лукашэнку, а цяпер сядзе ў турму. У Гомелі будуць судзіць аднаго з найбуйнейшых бізнесменаў рэгіёна Рамана Напрэева. Ён адзін з заснавальнікаў кампаніі «Палідрэў», якая вырабляе дэталі для машынабудавання і прадае сваю прадукцыю як беларускім гігантам, так і расійскім заводам. Акрамя таго, вядома, што Напрэев валодае ажно некалькімі рэстаранамі і барамі ў Гомелі. Прычым варта адзначыць, што яшчэ нядаўна і сам бізнесмен вельмі падабаўся ўладзе, і ўлада яму таксама вельмі падабалася. Чыноўнікі неаднаразова прызнавалі яго найлепшым прадпрымальнікам вобласці, а таксама Напрэев уваходзіў у грамадска-кансультатыўны савет па развіцці прадпрымальніцтва пры гомельскім аблвыканкаме. Пасля падзей 2020 года Раман Напрэев выказаўся ў падтрымку Аляксандра Лукашэнкі, а падчас усебеларускага народнага сходу ў лютым 2021 года даваў каментары прапагандысцкім СМІ, асуджаючы Захад і Украіну, якія нібыта спрабавалі зладзіць змену ўлады ў Беларусі. Цяпер жа лёс Напрэева зрабіў круты разварот, і былы любімчык чыноўнікаў апынуўся на лаве падсудных. Яго разам з яшчэ двума фігурантамі вінавацяць у нясплаце падаткаў. Цяпер аматару Лукашэнкі пагражае ад 3 да 7 гадоў за кратамі. У дзяржаўных установах працягваюцца аблавы і праверкі на лаяльнасць да Лукашэнкі. Цяпер такі рэйд адбыўся ў Сенінскай цэнтральнай раённай бальніцы. У выніку там знайшлі 5 супрацоўнікаў, якія нібыта былі падпісаныя на экстрэмісцкія рэсурсы. Імёны 5 медработнікаў і іх далейшы лёс невядомы. Але вось як каментуе сітуацыю галоўная доктарка бальніцы Крысціна Гарчынская. Проводим совещания, проводим работу с коллективами. Наши работники подписывают всегда обязательства при приеме на работу. Сегодняшнее мероприятие и сегодняшние выявленные 5 человек, которые были озвучены, к сожалению, это, скажем, единичные случаи, и это люди, за которых можно поручиться. Эта ситуация
возникшие давным-давно, когда-то они были подписаны, к сожалению, не отписались от данных каналов. Естественно, сегодня проведена беседа, сегодня они сделали соответствующие выводы. Жудаснае здарэнне адбылося на Віцебшчыне. У Лепельскім раёне мужчына спрабаваў падпаліць партатыўную лазню на беразе возера, але скончылася ўсё вельмі кепска. Падчас распалівання печы разарваўся газавы балончык, у выніку чаго 45-гадовы мужчына моцна абгарэў. Пацярпелага забралі ў бальніцу, але апёкі былі настолькі сур'ёзныя, што праз некалькі дзён мужчына памёр. Страляніна і выбухі будуць гучаць у Віцебскай вобласці. Жыхароў Шумілінскага і Бешанковіцкага раёнаў папярэджваюць, што ў бліжэйшыя дні яны пачуюць гукі вайны. Такім чынам, улады рыхтуюцца да абароны рэгіёнаў ад меркаванага праціўніка. Прасцей кажучы, праводзяць чарговыя вучэнні. Для гэтага таксама ў ваенкаматы загоняць мясцовых ваеннаабязаных, імітуючы экстранную мабілізацыю. У Гомелі з'явіўся новы міліцэйскі начальнік, аматар вайны і рэпрэсій. Другім чалавекам у абласной міліцыі быў прызначаны палкоўнік Віталій Падзярун. Асоба вельмі паказальная. У органах ён служыць амаль 30 гадоў і да таго кіраваў міліцыяй у Будакашалёве і Жлобіне. Прычым запомніўся там палкоўнік вось чым. На пасадзе начальніка Будакашалёўскага РАУС Падзярун адкрыта дэманстраваў сваю прыхільнасць рускаму міру і падтрымку вайны супраць Украіны. У чэрвені 22 года ён выходзіў на публічныя мерапрыемствы на чале каманды свайго РАУС з самаробнай сімволікай расійскай агрэсіі, літарамі Z і V у надпісе «Задачу выпаўнім». Праўда, якую задачу збіраўся выканаць правінцыйны сілавік, ён не ўдакладняў. Працуючы начальнікам міліцыі ў Жлобіне ў канцы 23 года Падзярун адзначыўся рэпрэсіямі ў дачыненні да грамадзянкі Украіны. Жанчыну, якая мела від на жыхарства ў Беларусі, выслалі з краіны, абвінаваціўшы ў антыдзяржаўнай пазіцыі. Жлобінскі аддзел міліцыі пад кіраваннем Падзяруна прыняў рашэнне, што такая украінская грамадзянка ў Беларусі не патрэбная, і ў інтарэсах грамадскага парадку яе варта выслаць з краіны з забаронай уезду на 5 гадоў. Акрамя таго, гэты сілавік быў заўважаны ў палітычных рэпрэсіях яшчэ ў 18 годзе, а ў 22 публічна пагражаў тым, хто публікаваў здымкі перамяшчэння расійскіх акупантаў. Цяпер жа ён пайшоў на павышэнне, атрымаўшы высокую пасаду ў вобласці. Тым часам Украіна на ўсякі выпадак працягвае ўмацоўваць свае межы з нашай краінай. Уладзімір Зяленскі праінспектаваў будаўніцтва лініі абароны ў Валынскай вобласці, якая мяжуе з Расіяй і Беларусю. За 2,5 гады вайны тут выраслі сур'ёзныя ўмацаванні. Супрацьтанкавыя рвы, загараджальныя платы і апорныя пункты з агнявымі пазіцыямі. Гэта зноў жа вяртае нас да тэмы нагнятання Лукашэнкам сітуацыі на межах з Украінай. Украінцы сапраўды рыхтуюцца, але ж адбівацца, а не нападаць. Вось такія навіны аўторка. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.